Беларусы лаются ого как. Не может быть. Это срака. Пошел шмоню, Жапень. каб ты усраўся. Лукашенко по-белоруску. Каб тебе то, что я думаю. Вражеское и. Это погроза. На года сидеть на крестином. Бач на павочках, где ходишь по ночках. Макей – это челюсть. Это комплимент. Колькі чакаць? Не траси макею. Гэта жыццё Маліна, мне па-ранейшаму кліч Мікіта Мелказёр, і сёння мы працуем з Вільні. Менавіта тут жыве і працуе сацыялінгвіст Уладзь Іваноў. Таксама ён яшчэ ў некаторых крыніцах вядомы як Уладзіслаў Гарбацкі. Мы будзем пра гэта размаўляць. Таксама будзем размаўляць пра беларускую фактурную, вельмі глыбокую лаянку і беларускі моўны сорам. Слава Украіне, жыве Беларусь, пачынаем глядзець, бо будзе вельмі і вельмі цікава. Ты у адным са сваіх інтэрв'ю сказаў, што бабулі табе забяспечылі цябе пасагам віцебскай беларускай мовай. Патлумач мне, ласка, чым она адметная? Ну, гэта дыялектная беларуская мова, правда, але там шмат словаў архаічных, якія мы знаходзім на старабеларускай мове. І таму это я ўжо зразумеў пазней, калі пачаў свой шлях даследніка, але тады ўжо разумеў, што гэта адрозненне ёсць, калі сябры мы з Менска прыязджалі ці там з Магілёва, яны здзіўлялись, не разумелі мяне. Ну, пачнем з Мальцы. Я кажу, Мальцы, мои сябры, хлопцы ў Менску, яны крыўдзіліся, думалі, малец, палец. Говорю, што это такое? Альбо, напрыклад, прыходжу слово калакалуха. А што гэта? Гэта чаромха, але Віцебск толькі калакалуха, цвіце калакалуха. І шмат іншых слоў, якіх там не ведаю. Баба казала, у мызгі хадзіць, гэта ісці на рандеву амурнае. Каханне, у мызгі. І шмат такой абразлівай размоўнай лексікі, это все прыйшло ад бабулі, яна мне якраз пераканала, показала, наколькі лаянка беларуская можа быць прыгожая. І вельмі часта стэрэатыпна лічыцца, што дыялект, она это маргинальная мова? Нет, насамрэч нет. Во многих мовах как раз диалект захоўвает. Это как машина часу. Ты сідаеш, и как археологи раскапывают землю и бачат розныя пласты, диалект той самае. Диалекты захоўваюць сапраўдны цымус, смачныя все словы і вельмі архаічныя. Ці гэта правда, што у вас макей гэта челюсть? Так. Таму калі я кажу, я это разумела уже адразу, калі пачуў першыню імя, прозвішча міністр замежных справ, я так здзівіўся, але потым, калі паехала ў вёскі, я тады шмат ездзіл в экспедыцыі, там чужыя бабулі, але яны так вельмі добра, хутка адкрываюцца, са мной размаўляюць, і мы там пілі гарбату, і навіна Расій так размаўляюць са мной, і палом вуха, ведаеце, они все одно вельмі прыкуты да залежныя ад тэлевізіі, і они навіны, ім важна там 8 паглядзець навіны, і тады што нас раз'ездзілі навіны па-беларуску чыталі, не памятаю, які канал, і яна кажа, на там прыехал беларускі міністр Макей. Она как пошла, а у меня так само диктофон запись. Она как пошла роготать, она и так вот бьет рукой по нозе, кажу, боже, такой человек прозвище официально, говорит, он в пашпорте ж так. И пошла потом на телефон, почала телефонировать свои собровцы, каже, Нина, ты чула, как министра назвали? Макей, а то я чую, что это не может быть. И рахочу две, говорит, приходи на виры, будем глядеть разом, хоть посмеемся. И говорит, Макей, говорит, а як туди жонкою тоді буде? І вони і рагаталі, і десь, потім уже померла одна. Але от гэта было цікаво, што то бок, але гэта такі розныя планеты. В правінцыю вёсках так, але ў Менску, Віцебску ніхто і не посмяяў. А ў Менску міністр? Міністр, і нават беларусы, і мои многія калегі беларускамоўныя нават не разумеюць, што Макей, ну гэта што гэта значыць? То бок этымалогія слова, але так гэта челюсть, і вельмі такім, вельмі не трасі Макею. То бок, і гэта нават альбо у мужчыны, у каго маленькі Макей, это кажуць Макей. А у ёй яшчэ прозвішча такое, то бок ён і Макей, не просто там челюсть, а яшчэ і невялічкі Макей, то бок невялічкі челюсть, і таму так, это вот вся мова дыялектная, віцебская ці віцебскага рэгіёну. А ты сцвярджаеш, што беларусы лаюцца ого как, што вушы могуць скруціцца. Дакажы мне, калі ласка. Ёсць свой адметны пласт, які вельмі моцны, і ён моцны в кантэксце. Канешне, пад уплывам расійскай мовы, расійскага мата, все гэта знішчаецца, і калі мы паглядзім на тое, што беларусы просто не разумеюць беларускую, вот Макей, он только в контексте бабулі посмяются и зразумеют, а параллельно их внуки уже живут побач, они не ведают, что такое. Им нават и не смешно. Таму гэта важный контекст, и калі ты ведаеш гэты контекст, ты разумеешь, что она адметная, старая, и ёсць свой пласт, и она больше крыўдзіць, напрыклад, чым расійскі мат. Вот, напрыклад, ёсць шмат беларусаў і жывуць побач стараверскія вёскі. То бок стараверы, якія таксама ўжо 300 больше год жывуць у Беларусі, і яны, напрыклад, яны ніколі іх не крыўдзіць, калі ты скажаш, пашоў ты нахер. Або пашоў, яшчэ мацней, пашоў ты там.
Ось. Але калі ты скажаш пашоў шмоню, это все, это крыўда на і вот там 5-7 год суседкі не размаўляюць, я пачынаю выпытываць, она кажа, ты што, она паслала мяне у шмоню, каб яшчэ паслала нахер, я бы посмеялся, тому что это смешно. То бок стараверы, вот яны сама разумеюць, што я не кажу, калі беларуска кажаш пашоў нахер, пашоў нахуй. Это так, они просто не ведают, это не зусім іх пласт, яны как бы вот, ну, а калі ўжо і сапраўды это адчуваецца на прыкладзе пакалення старога, калі ўжо шмоня, там дрын, там і там альбо там не ведаю, напрыклад, там слово там па-расійску кажам слово пиздец. А там ёсць свае там словы беларускія, які там каперус. І вот, ну скажы, я думаю, для многіх беларусаў каперус нават гучыць прыгожа. Але гэта вельмі моцна. Это некая лаціна, разумею. Так, альбо как, я падразу каперта, конвертка. Не, а каперус это па-беларуску пиздец. І это вельмі моцна. Вот табе будзе каперус, гамон. Ты распавядаў пра некая бабуля пра яблыні. Вот, это мы так начували, так это вот это інший контекст, табе каперус, табе пиздец. Але іншы, я начувал у вёсцы, там был у даследаванні, у экспедыцыі, і прачынаюсь, і ночью был такой ураган был вельмі моцны, і паклала шмат дрэваў, і яна выходзіць, там не памятаю, яблонька ці груша была, я не памятаю, і яна выходзіць і кажа, каперус мою яблонцы. А я прыкідываю заўсёды, што я не разумею, але я включаю дыктафон, і мне цікава адразу, каб людзі і патлумачылі, не проста каб... Бо я там ведал слова ад бабулі, ведал там ад Рыгора Брадуліна, дарэчы, ён таксама это зафіксаваў. То бок это не адзінкавая, гэта цэлы пласт всяго рэгіёна. Она вывернулась, она поглядела, говорит, что вот ты не ведаешь, правда? Я говорю, нет, я так прикинулся, что не ведаю. Она говорит, ну, российцам сказали бы пиздец. И пошла. И она переклала, потлумачила, але она не сказала пиздец яблонице. Она сказала каперус, але потом, когда ты по вёсцы начинаешь размаўляць, параўноўваць, только старое поколение это разумець моцна, і іх это крыўдзіць. І наадварот, і расійскі мат, які мы часто лічым, што он вельмі моцны, стэрэатыпна, іх зусім у них не пакрыўся. Они кажуць, это как некое дзіцячае, нешта дзіцячае. І все наадварот для маладых пакаленняў. Маладое пакаленне пакрыўдзіць расійскі мат, бо яны яго ведаюць. То бок, вот тут вельмі важна вымярэнне разумення рэальнага. То бок, 2-3 поколения живут разом в одной семье, в одной хате, приходит внук, я ему кажу, он говорит, ай, что она скажет, то каперус, то мне это, вот пиздец это моцно. То бок, а бабуля наадварот. Слухай, а як гэты расійскі мат стаў дамінаваць сярод беларускіх праклёнаў і кляцьбонаў? Ну, гэта ў выніку існавання расійскай імперыі, ўжо царскія перыяды пачались, калі расійская мова пачала выйти, але тады все-таки это было хутчэй у гарадах, вёска заставалася на беларускамоўнай, і асабліва, конечно, моцны ўплыў адбыўся, калі мы згубілі гэты архаічны пласт, альбо мы его не згубілі, ён был маргіналізаваны. Гэта, конечно, ўжо ў межах савецкай дзяржавы, савецкай русіфікацыі, і асабліва гэты гулагаўскі турэмны пласт культуры, які просто прыйшоў і замяніў вот гэтую наш мат. Таму што тут вельмі цікава сказаць пра тое, што шмат словаў у расійскім маце, там, блядь, і все вытворныя, гэта і стэрэатыпныя альбо хуй, там, і гэтак далей. Ну, колькі я памятаю, у расійскай мове ёсць 4 асноўных карані, якія фармуюць весь расійскі мат. Так, але гэта той самы, можна сказаць, усіх славянскіх моваў. Але у выніку того, што расійская мова там была мова імперыі, і яна так стэрэатыпна стала, і мы цяпер все лічым, што гэта... І там можна пачуць, о, гэта расійскі слов. Нет. Как мовазнаўца, как гісторык мовы, сацыялінгвіст, это нет, это словы, якія фіксуюцца ва ўсіх славянскіх мовах. Гэта уласцівыя словы беларускай, украінскай, і гэтыя словы былі ў старабеларускай мове. То бок ясна, што новае гучанне крымінальна-гулагаўскае, оно было імпульс нададзены ўжо саветамі расійскай мовы, і таму оно прыйшло, таму з наго боку вся лексіка это нам вядомая, але яна часта в іншыя кантэксты, іншую канатацыю, іншыя сэнсы вельмі часто маюць. Але слова все, і таму, калі беларуска кажа і каперус, і пиздец, это не значит, что она русифікуецца, але гэта значит, что розныя кантэксты. Больш вульгарна, альбо больш па-сучаснаму, она скажет, наверное, пиздец. Але больш натуральна і архаічна, она скажет каперус. І тое самае, это тычыцца, што беларуска-расійскага такого пласту, тое самае можна сказаць беларуска-польскі, кажут, курва, что это польское слово. Нет, як гісторыкі мовы, это слово фіксуецца, курва, курвель, і все вытворныя фіксуюцца в словниках в один период, старобеларуская, старопольская. Зноў жа, как с расійскай мовай, польская мова больш прэстыжная дамінавала, і она как бы на сябе ўвагу перацягнула, і цяпер лічыцца стэрэатыпна. І, безумоўна, я скажу, што курва, конечно, хутчэй польская, цяпер мы скажам слова. Але беларускі дыялект, старобеларуская мова паказвае, наколькі геній мовы функцыянаваў, і стваралі свае словы на аснове курва.
калі слова запазычана, яно вельмі не гнуткае. Мы его выкарыстоўваем адно-два. А калі пачынаюць беларусы 16-17 стагоддзі гуляцца і ствараць словы на аснове там цэлых гнездо, курвель, курвённа, курвішча, і нават не все, напрыклад, маскулінітыву в польскай мове доўга не было. Курва — это заўсёды хутчэй жанчына. В беларускай мове курва і курвель — это они існавалі паралельна, то бок і мужчыну абзывалі паралельна, і курва, альбо нават часта фіксуецца курва слова супольнага роду. Это не только фемінітыв, а в польскай мове такого не было гісторыі, то бок там інша свая гісторыя. Таму гэта сведчыць гісторыі мовы, што я бы так лёгка не аддаваў все лексіку адразу палякам беларускім, таму што гэта такой вельмі прымітыўны падыход. У навуцы все іначай працуе. І дыялект якраз это і паказвае, там дэманструе. А гнездо, ты казала, яшчэ ёсць вельмі вялікае аб'ёмнае гнездо вакол этого корня бляць. Так. І таксама беларускае, так? Так, безумоўна. І вот, Виктор Мартинович калісьці казаў, што как можна сказаць, што блядзішча это нешта расійскае, но это абсолютно по-беларуску. Я цалкам згодны, тому што і бабулькі, і все мои экспедыцыі дыялектныя і сацыялінгвістычна паказваюць, говорят, нет, там блядзі. І гэта зноў жа мы ўжо ў горадзе, мы згубілі кантэкст, мы нават я ўжо все нюансы не скажу, там цэлая свая градацыя, свая класіфікацыя, там есть там блядь, проблядь, выблядь, там разблядь, оберблядь, это уже все. Оберблядь? Обер это уже вышэйшая ступень, нема клейма, дзе ставіць, это уже все. То бок, если там блядь, это вельмі нават лёгенько. Это лёгенько, это комплимент. А вот там вот блядь, проблядь, выблядь, разблядь и оберблядь. Оберблядь это все. И вот что цікава, когда я вандравал, это не один бабулька сказала, гэта классификации прытрымлівались все поколение. То бок они ведали эту градацию. Теперь мы уже блыты, мы уже под уплывом российской мовы, ці мы активно не выкарыстоўваем гэтые слова. И я вот выблядь ці проблядь, что мацнее я не скажу. Бабульки мне патлумачат. Я это зафиксовал в словнике, які рыхтуецца, там будет гэта вся докладная передача гэтай лексікі. Але кажу, як Подожди, яшчэ наконт стэрэатыпаў распавядзі мне, ласка. Я так разумею, што калі мы выкарыстоўваем слово дупа, цяпер лічыцца, што гэта паланізм. Жопа гэта лічыцца, што гэта русізм. Так. Нібыта беларускае гэта срака. Але яшчэ паралельна з тым, рыхтуючыся да нашай сустрэчы, я даведаўся, што беларусы кажуць жапень. Жапень, так. Тому это то самое, что, блядь, курву мы раздали, так и тут. И слово дупа и срака фиксуется здавна, старобелорусской в диалектах. Тому я бы не сказал, что это полонизм, это и то бок это слово супольное, которые можно знайти в польской, в белорусской, в украинской и в некоторых іншых славянских. Нават срака и в российской есть. И, видать, пришло, не ведаю, 16-17, от нас, с нашего региона. У литовцев они так само ранее в диалектах казали. То бок это я бы не... Жопа, так, это хоть русизм. Але в дыялектах беларускіх на ўсходзе ён сустракаецца, фіксуецца, і жапішча, жапень, жапідла, альбо зажопніца, зажопнік, это в дыялектах на ўсходзе Магілёўшчыны, Віцебшчыны, это каханак, альбо каханіца. Мой зажопнік, моя зажопніца, і я нават у расійскіх не фіксую, я не вельмі моцны в расійскай мове, але мой досвід і мои калегі кажуць, што нема такого, не фіксуецца, але вот беларуская мова на ўсходзе фіксуе. То бок пашлі гуляць, ствараць словы на аснове жопа, то бок это уже стало і наше слово, хотя след, конечно, можем сказать, что хутчэй русізм, але такой ранні, то бок это не цяперашні русізм, там. Але это слово пришло, и оно уже адаптовалось, интегровалось в мову, и на уровне диалектов оно мает право існаваць. Ты можешь патлумачыць, і ці разумееш ты нейкую мяжу паміж рускім матам і беларускай лаянкай? У чым прынцыповае адрозненне? Самае першае прынцыповае адрозненне, з гістарычнай перспектывы, гэта ў тым, што акцент на беларускай лаянкай заўсёды рабіў на праклёнах, на кляцьбонах, як часта кажуць у дыялектнай беларускай мове. То бок кляцьба это заўсёды было моцна, і яна была вельмі распаўсюджаная, асабліва сярод жанчын. Тут вельмі важны гендерны момант. В гістарычнай перспектыве клялі толькі жанчыны. Але ў выніку русіфікацыі гэты пласт был вынесен, только цяпер вот вёсках бабулькі застались. Але цікава, што апошнія дзесяцігоддзі, калі я падчас экспедыцыі фіксую, што мужчыны шмат. І гэта вот змена такая гендер адбылася, таму што ўжо поле заблыталось, мат пришел российский, и мужчины клянуть на роўні жанчын, што было вельмі дзіўна рэдка раней, 100 год тому, 150 год тому, калі верыць даследаванням фальклорыстаў. Вось такая гендерная роўнасць. Так, і гэта вельмі добры знак, да, што і наадварот жанчыны, які не толькі клянуць, але мацюгаюцца, лаюцца, в тым ліку расійскім матам. Таму гэта, але таму, калі вернуцца да твайго пытання, першае адрозненне гэта акцэнт і на
на клятьбонник. Угу. Это же как ты с ракой на свет глядел. Так, с ракой. Альбо вот я кажу, я сидел, приехал до бабули, я не памятаю, сижу, записываю, и это просто приклад, как это працует на уровне секунды. Это просто флеш, и она сама еще размовляет, все культурно, и ейная такая сядзіба, сад, там хата и дорога. И приезжает трактор, мне диктофон так само перешкаджает гук, подъезжает трактор, поворачивает и начинает на ейной земле нечто там копать. Она, кажется, пробач, выворачивается, и она за секунду подбегает, и я это не зафиксовано, и она кажет, кап тебе сяне по обеде такую ямку копали, як ты у меня в огороде выкопал. И это так страшно звучит, потому что я думаю, это страшно. А просто оказался молодой тракторист, приехал, с Орши прислали, и он не ведал, где ему там, а про дорогу колгасное поле. Ага. И он не ведал, где, и пошел копать у бабули, але бабуля, она одразу, бачите, она там не сказала, там, пошел ты там, там нахер, там, нет, она одразу, и вельми страшно, правда, кап тебе такую ямку выкопали сяне по обеде, это глубоко. Это вельми глубоко, это вельми одразу смерть, это одразу такой мощный проклен, и бачите, и это молодое поколение так уже не скажет. Оно там будет посмеяться, там не веду, кап там. А вот это вельми мощно, альбо там кап ты там у полі дверей шукал. И вот так само цікаво. Это про безлуздицу некую. Так, безлуздицу, але это самое страшное, потому что это как вот, альбо еще самый страшный проклен, який я фиксую, и мне здається, он не кривдно виглядає, але він вельми страшний. І я бачу, що його бояться більше, чим там, кап тебе ямку копали, або кап ти спрах, кап ти усрався, там, не веду. А, наприклад, гэты проклен, який самый страшный, я лічу, кап тебе то, що я думаю. И она не сказала ничего вульгарного. Але невядомость покинулась. А что она думает, невядомо, и что она думает, это самое страшное. И я это бачу, что это... И бабульки кажут, что лепи так не казать, особливо, близким, смотрите, ты клянешь, чужому можешь сказать, кажут. То бок, и гэта сапраўды, ясно, что гэта вымирае, вынішчаецца, але гэта вельмі цікава сведчыць пра нашу таксама і філазофію увогуле думання, мовы філазофію. Таму вось гэтыя кляцьбонікі до 21-го стагоддзя застаюцца нашай спецыфікай. У расійскай мове гэта все сышло, таму што мова стала мовай імперіі, і там з ёй шмат працавалі, і плюс гэта крымінальна-гулагаўскі, армейскі, да, дзякую, армейскі пласт, і ён все вынішчыў. Наколькі я разумею, што таксама гэтыя словы, цікавыя, насычаныя беларускія словы, ты фіксаваў іх праз беларускую літаратуру пачатку 20-го стагоддзя. Так. Наколькі я разумею, што нашы класікі таксама гэта все зафіксавалі, як мінімум. Так. Давай ты мне перакладзеш на зразумелую мне мову. Так. Глядзі, прыгадваюцца. Мачэляпа у купалы. Мачэляпа, той, хто п'яніца. Матчынскі дзень. Выродок, то бок матка скинула, как выблядок. Как аборт, нават, альбо скидень, нават скинула раней, альбо выблядок так само, але нават еще страшнее, бо скидень. Это она скинула как аборт, скидень это скид, аборт, то бок она прийти. То бок человек, який как бы есть, но он как бы она его скинула раней, и он как недоразвитый такой. Посвистёль. Посвистёльный такой вот фацет, хлопец такой ходит, такие вульгарные, там может чепляться, биться, посвистёл, этих посвистёлых ходят, там и такие франт, але при гэтым там хочет показать, что он мачо-мен такой. Гэта был Кузьма Чорны. Так, Цяпер Барадулін, так. Сцягач. Стягач такой, или стягач, но стягач в диалект такой, это тут несколько сенсов. Сенс перший, то тягается. Ага. То такой, Волоцуга таки, волоцуга, блядун, альбо там, как кажут, как это белорусские эти верши кажут, что бач на поводчках, где ходишь по ночках. Это про таких вот, так само про таких. Альбо так само, что стягач может, кто нечто краде, но это в інших диалекты могут. Але хоча сенс перший, вот про який я кажу, той, хто волоцуга, гульона, распуста и... Так само Барадулін. Квіч, свинячий. Свіч, такой брудный, паскудный, такой неохайный такой человек, квич свинячий. Падрабяззе. Это шмоня. То бок мужчынскія жаночыя геніталіі. В беларускай мове диалектах это і мужчынскія жаночыя. Я ведаю, што ў некаторых у Менску кажуць, што гэта хоча мужчынская. То бок не трасі падрабяззе, схавай сваё падрабяззе. То бок бачыш, ты нас смешна, што оно дробное там нешта. Падрабяззе не трасі. Падрабязнасці не будзе. Падрабязь, да. Альбо там у тебя з майтках падрабяззе бачу. То бок, такое, мужчынскія жаночыя геніталіі, але в таком вульгарным сэнсе. Працмыга гэта хто? Працмыга так само алкоголик. То цмыгать это выпивать шмат пить, працмыга. Все жыццё может пропил, працмыгнуть жыццё. Окей, давай каб скончыць тут. Самая страшэнная абраза по-беларуску. По праклён мы уже зразумелі с тобой, а вось менавіта абраза, каб не ведаю, ёміста адным словом. Шкарыць. Это вельми богатский, паскудный человек, який не может сексом заниматься с мертвым. И моя бабуля часто казала, шкарыць это вельми паскудный такой
гнюсный. Это что бабулю довели уже, да? Да, это и сапсаванец, такие там нечто такое вот, ну, это один з таких моцных, які і пакрыўдзіць вельмі моцна. Ну, апрача, як мы казали, там синонімы пиздец, синонімы іншы, але вот такое одно з... Караценькая пауза. Нагадываю вам пра існаванне нашага сайт-праекта, які называецца «Заглядне сонца», і нагадываю пра тое, што гэты сайт-праект з'яўляецца цалкам народным прадуктам, бо яго фундуеце вы. Калі хочаце далучыцца да каманды супорцераў, усе адпаведныя інструменты ёсць у апісанні гэтага відоса. Вялікі вам дзякуй яшчэ раз, прапаноўваю працягнуць гэты відос глядзець. 1994 годзе, калі я не памыляюся, Лукашенко зрабіў заяву. Маўляў, у свеце існуюць дзве вялікіх сапраўды буйных мовы. Гэта расейская і гэта ангельская. Наколькі нармалёва, калі прэзідэнт тваёй краіны не ўлічвае тваю ж мову? Безумоўна, это ненармальна, але пачнем з таго, што прэзідэнт ненармальны. Праўда, я думаю, з гэтага трэба пачаць. Чалавек без адукацыі альбо з адукацыяй такой савецкай, умоўнай, таму гэта цалкам чак. Але гэта не першы палітык альбо прэзідэнт, які ганіць сваю мову. У афрыканскіх дзяржавах ці в іншых там краінах таксама такіх можна сустрэць было. То бок, зноў жа, в таком фармаце вельмі таком каланіялісцкам, дзе прыйшоў да ўлады лідар элітаў, якіх які залежныя цалкам, яны зусім не стаялі на пазіцыі незалежніцкай, цалкам залежныя ад расійскай думкі, ад расійскіх эліт, ад расійскай мовы. І таму так і сказал. Таму гэта ненармальна, але гэта запусціў пэўны механізм, да, які вот, падтрымка расійскай мовы і маргіналізацыя беларускай мовы. Таму... Колькі разоў, не колькі разоў, а напэўна ты чуў Лукашенку па-беларуску, які ў цябе адчуванні засталіся? Ну, он мало казал по-беларуску, он спрабаваў некаторыя фразы, і ён, в прынцыпе, ягоны фанетычны і артыкуляцыйны апарат створаны для гэтага. Ён не для рускай мовы, хутчэй, да? Так, он для беларускай, але просто, што не працуюць і не развівае, і ён вынік вось гэтай палітыкі русіфікацыі, ён, конечно, не аналізуе і не працуе з гэтым, але ён можа цалкам, это пытанне часу, мы бачым, як ён змянілася на працягу 30 год, і спачатку, як раней он ляпал, потом все-таки мы пачалі пісаць спічы, і он уже крышачку пачаў выправляцца, конечно, он регулярна откидывает гэтай спічы, тым не менш, то бок это прыклад таго, што можна працаваць і пра што ты кажаш і як ты кажаш. Але ён за то не працуе, бо няма паліт. І гэта зноў жа вынік, вось гэта стаўленне да беларускай мовы, з якімі працуе, да гэта якраз вот і саромецца, і ему неўтульна, неўпэўненасць, моўная неўпэўненасць. І ён не адзін такой, цэлае пакаленне, цэлыя эліты так працуюць. Яны неўпэўнены пачуваюцца сабе з беларускай мовы у выніку русіфікацыі. Таму яны заявляюць так, што ёсць мовы, і ён реально ў гэта верыць, таму што не ведае беларускай мовы, не ведае, што можна выказацца цалкам паўнавартасна, прыгожа, там не ведае і пра прастытуцыю, і пра філазофію, і пра спорт, і пра кібернетыку. Ён гэтага не ведае, бо ён навучаўся па-расейску. І таму ён так сцвярджае, але я гляжу на это, конечно, как грамадзянін Беларусі, для мяне это непрымальна, але как даследнік это вельмі цікава даследаваць, бо гэта ён кажа то, як голос цэлых пакаленняў, цэлых элітаў уладных, якія так кажуць, які так лічаць. Слухай, наколькі я разумею, ён жа укладаў не тэхнічную характарыстыку наконт таго, што я разумею цалкам і не крыўдую, што ангельская мова, яна па колькасці карыстальнікаў большая за беларускую, латышскую, літувіцкую, і гэтак далей. Але ў гэтым было, не ведаю, што, какое-то адчуванне моцы менавіта гэтай мовы, хутчэй падаецца, і расійскай, і ангельскай. Безумоўна, он хоча паказаць і для яго расійскай мовы ресурс, і паказвае, што мы належым да гэтага ресурсу, што вось там не на што мучыцца, мы можам абаперціся і быць вот, это как вот у рамане «Мы замятін», да, вот мы быць маленькай кропелькай специфічнай, але маленька кровь, альбо вліцца в океан і быць моцным, пачувацца, тут такое пасланне было Замятін, і он вот чисто Замятін давно это 100 год с копейкой прописал эту утопию, вось, теперь целое поколение так живут, то бок, и он выбрал это, и он в это верить, але он не ведает ангельский, и я думаю, он расійский не ведает, как паўнавартасна цаніць гэты ресурс мовы, але он просто лічыць, что бо союзная держава и спадчына вся расійская, бачу в головах, и российская литература в школе. Ага. Я правильно разумею, што ў выніку Александр Лукашенко гэта галоўны трансцэтр беларускага моўнага сораму? Так, я так і неўпэўненасць і сорам. У вынік это неўпэўненасць, это сорам вельмі часта. Ты можаш патлумачыць мне, калі ласка, што вот такое, калі я пабачыў фразу само словазлучэння моўны сорам, я зацікавіўся, але што гэта такое, я на практыцы до конца не ведаю. Патлумач, калі ласка. Такая вельмі цікавая з'ява, якой займаюцца многія даследнікі, даследніцы, да, і там філозафы, але сацыялінгвісты це спецыяльнасць уже гадоў 50-60 працуюць з гэтым паняткам, ёсць нават панятак моўная ненавісць, моўная неўпэўненасць, але... Пэўную градацыю только што написал. Неўпэўненасць, сорам, ненавісць. Ненавісць, да, это ўжо зусім... Да, і ёсць іншы адваротны бок, моўны гонар. Я ўжо гадоў, наверное,
з 16 займаюся темай моўнага сораму. 20 год, конечно, я збіў все карты. І гэта вельмі добра, потому что вся моя теза все подтверждалась, моя гипотеза все подтверждалась, даследаванне, все анализы, что вот с каждым годом все больше и больше беларусы саромятся, бо вынік русификации. Моўны сорам можна назваць, да, з'яву, калі чалавек саромецца свайго моўнага паходжання. Я не кажу пра нацыянальны прэтнічак, што беларусы могуць ганарыцца, што я беларус, але рабіць гэта па-расейску. Але саромецца сваёй мовы, але як індывідуальна, так і калектыўна. І гэты сорам, канешне, ён ірацыянальны вельмі часта, але ён выкліканы палітыкай маргіналізацыі мовы, ад якой ён хоча адмовіцца. У нашым выпадку это беларуская мова. І перайсці на мову больш прэстыжную, больш развітую, вот, да, как прэзідэнт сцвярджае, да, што ёсць такое ангельскае расейскае. Безумоўна, не прэзідэнт, альбо былы прэзідэнт, які сцвярджал гэта так. Вот. Таму гэта з'ява дае такую неўтульнасць, сораму, і мы это праяўляем, можам знайсці на розных прыкладах. Давай проиллюструем. Ты распавядаў пра пісаў свае працы пра нейкую жанчыну, якой падавалася, што беларускае слово «вобласць» гэта ад воблы. Так. Што за яна? Это, вядома, Надзея Грэкава, якая была старшынёй Верховнага Савета БССР да вайны паміж 30-х гадах. І вот она сам прыклад яшчэ такой же вот эліты беларускай БССРскай, як і Лукашенко пазней, якая была беларускай, у нее была грэк, она нават прозвішча змяніла на Грэкава, каб быць больш па-расейску гучаць. И это было за ейным старшинством приняты законы, например, как заменить Минск на Минск. Альбо, да, и в область, она как бы в область подобенство. Ну, знову, неадукаванасць человека, якое привнесли на ўзроўні палітычным, вось к чему это привело. Альбо, яны цікава іншы прыклад, які яна змяніла, дарэчы, под яе ўплывам, это, ведаеце, был такой камунісцкі гэта пасланне, пролетары всіх краінаў, яднайцеся. Альбо злучайтеся тады было. Для яе была злучка, это как быццам свіней злучаюць, альбо сексуальна, і выніку дадалі расійскае слово, аб'яднайцеся, или как там уже не уже гучыць, то бок яны, і яна гэта на афіцыйным вешчала, это Надзея Грэкава, беларуска, то бок там Свіцебшчыны, дарэчы, і вот кар'еру себе такую зрабіла, але неадукаваная, то бок это неадукаваны, і на ўзроўні палітычным прымаюць такі рашэнні, вот яшчэ прыклад моўнай неўпэўненасці, сораму, нават ненавісці, тому што яна пачала не любіць. І гэта транслявалася праз публічныя каналы, у выніку многія так і пачалі верыць беларусы, і сароміцца дасюль. Мы можам з'явы іншыя, напрыклад, з'ява. Конечно, до 20-го года это все шла тенденция, показывала вельмі моцна. У тебя была чётенькая концепция. Была чёткая концепция. Ясно, что были там белорусы, як мы, некоторые, які хутчэй як ты хутчэй? Я пасля 22-го пачаў. Ну так, які там ганарымся, ёсць чым ганарыцца, альбо там не ведаю. Але потым все, потому что якраз працаваў з матэрыяламі цікавымі якраз з беларускімі мужчынамі, якраз гендернае даследаванне сацыялінгвістычна. Звычайна, правда, мы з жанчынамі працуем. Так. Але гэта ж гендернае, это і пра мужчын. І мы в гендерных даследаваннях не маргіналізуем, і мы займаемся і мужчынамі, і жанчынамі. І тут якраз мужчыны цудоўны прыклад мне далі. Таму што я якраз пачаў з дзядзькамі сустракацца, размаўляць там, ну, калі падчас экспедыцыі, я з бабулькамі больш размаўлял. Але ў іх дзеці. І мужчыны там таксама сядалі, і ім было цікава, і пачалі размаўляць, і яны казалі, і пачалі дзеліцца сваім досведам моўным з войскам звязаны. І вот тогда я выйшаў на эту тему, тому што я побачыў, што, думаю, чаму бабуля цудоўна па-беларуску, а сын ейны па-расейску, альбо трасянка, альбо стараецца пазбавіцца. І кажа, ой, а навошта па-беларуску размаўляйце, может, па-расейску, так будет культурней. Я так спецыяльна дзеля мовы... Слухай, а што вось гэта за, не ведаю, за зерне, якое ў галаву нашу памясцілі, што это культурней, што это выкшталцоней, што гэта неяк элегантска больш. Так это здаўна, это еще было, вот, когда маргіналізавалі, да, беларускую мову еще в час Рэчы Паспалітай, калі польшчызна перамагла і сказала, вот прыгожая прэстыжная мова, шляхетна, а гэта ваша как бы не прыгожая, там сялянская, вясковая, недамова, ну і гэтак далей. Потым расейцы перахапілі тое самае, што это вот дыялект наречия, как они кажуць. І гэта все праз адукацыю, боже. І вот в выніку так они і многія лічаць. І я пачаў спытацца у этого дядька, і он рассказал, як ён насамрэч хацеў бы вярнуцца да беларускай мовы, але ён был в войску, у него травма была в войску, его послали в Иркутск, Забайкалье, он был беларус, его пачалі называть, ему зрабілі дзедаўшчыну нават только тому, что ён, ты еще не умеешь нормально размаўляць, чаму у тебя и его там били, и он рассказывал это, что и бульбашом обзывали, и он потом вернулся с этой травмой и пачаў рабіць все, каб только позбавиться гэтага. Нават уже быўшы ў Беларусі. Жанчыны не былі в войску,
І мы радзей з гэтай з'явы сустракаемся. І таму я пашоў ездзіць па вёсках і з мужчынамі там пакалення пэўнага, якія нарадзілись в БССР і войску былі в БССР. Таму што цяпер войску служаць оно в Беларусі, хаця сітуацыя можа паўтаряцца, я думаю, але іншая, конечно, бо не на тэрыторыі Беларусі. І я выйшаў, сколько там, 111 анкетаў з мужчын, пачал, і потым 20-й год мне спыніл, я не магу паехаць. Мне падаецца, што 20-й год цябе забяспечыў менавіта прыкладамі моўнай ненавісці. І моўнай ненавісці, так. Калі беларускамоўна пазначалі менавіта у аўтазаках, гэта ненавісць. Так, безумоўна. Да, я тут жартую, калі кажу, там, што мне тут я цудоўна рад, што адбыўся 20-й год, якога чакалі здаўна, я таксама прыватнасць, але так, ён змяніў, з аднаго боку даў матэрыял да цікавы, але маргінальная тэма сама хутчэй ненавісці, але яшчэ больш моўны гонар. І моя вся теза, вся пералетела, шло все так цудоўна плавно, прабач, што вот моўны там пагаршаецца, моўны сорам все павялічваецца, а мы потым бачылі, што наадварот пасля 20-го года і беларусы, які з'ехалі, не все, безумоўна, з'ява застаецца, все беларуса-расійскамоўнай з'явай, як у партыі такая супольнасць застаецца, але паралельна многія расійскамоўныя в Літве, в Польшы, я таксама іх апытываю, яны пачалі вывучаць, старацца пераходзіць. Яны размаўляюць расянкай, яны размаўляюць з акцэнтам, они словы перакручваюць. Але они кажуць, нам важна, то бок з'ява адваротная моўнай ненавісці, моўнаму сораму, моўны гонар. І я вельмі рад, што вся эта палітра вымалёўваецца, і это даследаванне становіцца больш комплексным, больш крытычным, больш цікавым. Але пры гэтым, як ні парадаксальна, моўны сорам застаецца. Таму што я працягваю сачыць і працаваць з расійскамоўнымі беларусамі, кажуць, што все адно так, мы разумеем, што это важны ресурс, але мы не можем адмовіцца ад цудоўнай расійскай мовы, якая все забяспечыць. Беларуска не можа гэтага забяспечыць. Нават беларускамоўныя крытычныя, якія крытыкуюць рэжым, але яны застаюцца, они лічаць, што амаль працягваюць верыць былому прэзідэнту, што расійска-ангельская мова, две мовы, якія застаюцца, на якіх можна апісаць сябе. Іншая з'ява цікавая і не адзінкавая. Даследаванні, як беларускі з'ехалі в пашпартах, они Вольга. І гэта вот зноў цудоўна, што прыклад, как мы транслітэруем альбо перадаем Анна. І конечно, многія ганарацыі. Вот как раз па гэтым індыкатарах можна адсачыць альбо это гонар, альбо гэта сорам, альбо ненавісць. А шмат хто, пагадзіся, хадзілі менавіта ў гэтай пашпартныя там сталы, ці як яны называюцца, адмыслова дзеля таго, каб у іх была менш грубаскае гэта напісанне на ангельскай мове. Гэта прыклад моўнага сорму. Так сам, безумоўна. Ясна, што, я не кажу канкрэтна, што все асобы так робяць, і они там саромяцца, але яны робяць гэта ў выніку моўнага сораму, глобальнага, калектыўнага, і які рэжым прадукуе і не працуюць з гэтым. Мы бачым, што ён забараняе лацінку, ён смеецца з беларускай мовы, чынавецтва не ведае беларускай мовы, там Лукашенко там скажа слово па-беларуску, і все, то бок поле мінімізуецца, і гэта, конечно, штурхае людзей рэагаваць. Давай паўтвараем фемінітывы, падаб'ем туды. Хірург. Хірургіца, хірургіня. Фотограф. Фотографка. Лагапед. Лагапедка. Філолог. Філалагіня. Альбо філалагіца. Два варианты. Я філалагіню выкарыстоўваю, але я ведаю, што ёсць філалагіца. У нас лічыцца, што іца это вот нібыта груба. Але глядзі, была в старабеларускай король-королица. Не было королевы, только королица. Это было вельмі прыгожа, это было вельмі прэстыжна, королица. Вось мне цікавіць, выдавец. Тут выдавец ёсць выдаўчыня, але ёсць просто выдаўца. Мы выкарыстоўваем слова супольнага роду, вырашаюць все праблемы. Ось, глядзі, на расійскамоўныя мазгі будзе цікава. Пілот. Пілотка. Король. Королица? Королица альбо королева. Уже два варианта існуюць. Психолог. Психологиня. Психиатр. Психиатрка. Премьер-министр. Премьер-министрка. Тут мы фемінізуем только одно слово. Я хотів запитати про твоє ставлення до трасянки, яка так само, я так розумію, база певної росту гэтага мовнага сораму. Так, трасянка это продукт. Гэта палітыка русіфікацыі і якраз праява гэтага сораму. Але насамрэч, як даследнікі ставлюць, гэта такая з'ява моўная ёсць. Пэўны асобны пласт, мне падаецца. Пэўны пласт, так, і ён мяняецца, бо што вакол трасянкі таксама шмат стэрэатыпаў. Кажуць, што там это беларуска-расійскі кангламерат слоў, але і цалкам забылі кангламерат беларуска-украінскі, беларуска-літвінскі, беларуска-польскі, і гэта, то бок, все краіны, калі взяць... Што трасянка, она ва ўсім памежжы, так? Так, ясна, што ў нас уже за палітыкі русіфікацыі, за палітыкі рэжыму гэта стала амаль нормай, альбо там не ведаю, і многія ўспрымаюць трасянку як беларускую мову. Многія калегі там з Расіі прыязджалі, они былі перакананы, што беларуская мова гэта мова, на якой размаўляе былы прэзідэнт Лукашенко, але потым они зразумелі, што гэта зусім не то, і
Васіль, патлумачце. То і гэта з'ява такой трасянкі суржыка альбо ва ўсіх мовах існуе насамрэч. Але, конечно, она набыла такі палітычны маштаб і вельмі небяспечны. І таму, як сацыялінгвіст да гэтага ставлюсь, ну, і магу сказаць, там, дрэнна, добра, бяспечна, небяспечна, але я аналізую гэту з'яву. Гэта вельмі цікавая з'ява, але гэта так, першы знак, адзін з тых знакаў, сімваляў моўнай неўпэўненасці, якая пераходзіць в моўную ненавісць. Я нават не скажу, што гэта моўная ненавісць. Это моўная неўпэўненасць, трасянка, гэта няведанне, адсутнасць кампетэнцыі валодаць мовамі. І ў выніку неўпэўненасць, але з неўпэўненасцю мы працуем, палітыка там пра школу, пра адукацыю, она не працуе наш беларускі рэжым, і ў выніку это пераходзіць в ненавісць, в сорам, неўпэўненасць. Я бы так это трасянку спрымаў. Глядзіце, ёсць стейтмент наконт беларуская ваша мова, гэта нейкі дыялект расійскай. Чаму не? Таму што ёсць... Выбач за то, што настолькі спрасціў нашу дыскусію. Нет, это вельмі важна, таму што, правда, але ўсё значыць, што дыялект і ёсць панятак мова. Мова, дыялект з'яўляецца часткай мовы. Чаму беларуская мова не дыялект? Таму што на дыялекце не развіваюцца, там, не ведаю, цэлыя пласты там навуковыя, літаратура, не перакладаюцца на дыялекты. Дыялект это заўсёды ён абмежаваны мае ўжытак. Ён вельмі залежны, ён не распрацаваны, там тэрміналагічна, там он просто как такой субпрадукт мовы. Беларуская мова мы бачым, да? Літаратура мастацкая старабеларуская існуе. Пераклады, для дыялекта не трэба пераклад. Перакладаюцца тады на цэнтральную мову. Нет, ёсць, плюс ёсць статус, таксама ёсць статус мовы. Але любую мову, я згодны, можна звесці да дыялекта. І в гэтым палягае насамрэч логіка каланіялізму. Ёсць цэлае даследаванне, і якраз мы ў выдавецтве Скарына рыхтую, я пераклад з французскай на беларускую, эсэ, сацыялінгвістычнае, вельмі цікавае эсэ, якое называецца «Лінгвістыка і каланіялізм». Класік французскай сацыялінгвістыкі, 82 гады, ён яшчэ жывы, Луі-Жан Кальве, мы з ім лістуемся. Он якраз напісаў пра гэту кнігу, як мовы імперію мінялі назву ў мовах, якія яны заваявалі, і давалі ім шыльдачку дыялект. І альбо наречие. В беларускам кантэксце так що наречие. Украінская мова наречие, беларуская мова наречие. І гэта такой палітычны прадукт. Французская мова так зрабіла з іншымі. З аксітанскай, з карсіканскай, з брытонскай, так все рабілі. Іспанцы рабілі з каталёнскай, то бок, это ж тысяча прыкладаў, так можна знайсці, где мова, якая дамінуе, каб вырашыць праблему, зняць напружанне палітычна, она даецца, альбо насамрэч она напружанне не зніжае. Таму беларуская мова не дыялект, таму што, вот покажу, дыялект, он не развіваецца на все бакі, он не развівает, он не даразы тэрміналагічна, он даразы лексічна, ён цалкам граматычна, ён цалкам падпарадкоўваецца цэнтральнаму некую дыялекту. І ён мае мала спецыфікі. Беларуская мова, плюс гістарычная гэта мова, плюс она мае полностью цэлы комплекс, не ведаю, лексічны, тэрміналагічны, граматычны, спецыфічны, фразеалагічны, а таксама на ўзроўні, канешне, сінтаксісу. Мы можем адразу бачыць пэўныя адрозненні, які прынцыпова нас адрозніваюць ад украінскай, ад расійскай ці ад польскай. Як говорят, кажуць рускія турысты, это вражеская і лацінская. Так, альбо у там нехта не складова, да, і шукаюць. Ну, гэта зноў жа, вот. То, што прадукт был з расійскай імперіі запущены, цяпер расійскай царскай імперіі, цяпер новай расійскай імперіі, пуцінская, он працягвае гэта дамінаваць і навязывае, да, што ну, няма вашай мовы, это дыялект, паглядзіце, і праз праваславие, канешне, праз іншы механізм, яны спрабуюць паказаць, што гэта... І вельмі цікава, калі, да, мы ведаем, 20-й год і падчас вайны в Украіне, афіцыйныя дэпутаты расійскія так і казалі. Але тут трэба все-таки прыгадаць, Расійскі інстытут мовы і Акадэмія навук расійская все-таки высказала свою пазіцыю, показала, што ну, вы не разбираете, калі ласка, ёсць паняткі афіцыйныя, ёсць панятак мовы, ёсць дыялект. Российская академия наук признает такі падзел, што існуюць такі мовы, і вот цэлыя спісы, якія ўжо каталагізаваны і прызнаны на ўзроўні законаў, таму яны паправілі гэтых дэпутатам. Я не ведаю, што там ці была нейкая рэакцыя, пэўна, што была нейкая рэакцыя на гэты інстытут бедны, але тым не менш, такі на ўзроўні навуковым, акадэмічным расейцы спрабавалі паказаць, што яны не все в адным
такім барбарскім стане знаходзіцца. Наконт небяспечнасці, скажи мне, калі ласка. А моўная небяспечнасць, это літаральна. То бок мова знаходзіцца ў небяспецы. Што адбываецца зараз з нашай матчынай мовай? Моўная небяспека, я не могу сказать, что крыза и небяспека. Я не могу сказать, что как некоторые паникуют и наконт там мяжы вымірання? Так, да. Одна там некалькі 5 стадий есть, она там другая, першая, другая, третья, и она не вымирает. Потому что мы бачим, что все одно там есть там носьбітаў шмат, гіганцкі масів, плюс знак вельмі добры станоўчы, літаратура развіваецца. Выдавецтва і літаратура мастацкая пішется по-русски, это вельмі добрый знак, потому что самый страшный знак, калі больше нема пісьма. І асабліва прыгожага пісьма, только там бабулькі, дзедулькі размаўляют. Нет, это не валёнская мова. Я вот был в резиденции перакладніцкай в Бельгии, и мы там все любим Бельгию, мы едем франкомоўную Бельгию, немецкомоўную, фламандскомоўную, и цалкам забыли про валёнскую мову. И вот бабулькі, дзедулькі нас возили, там апошнія паміраюць у домах састарэлых. Вот это пагрозлівы стан, калі валёнская мова, все, она подобна на французскую? Нет, она с того семейства или нет? Ну, она вельмі француз не зразумеет. Там шмат немецких, всяких іншых словаў. Ага. Ты казаў у некаторых сваіх тэкстах пісаў про тое, што французская, бельгійская, французская, швейцарская, французская гэта вельмі розныя рэчы. А што такое наша беларуская, расійская мова? Да, таксама вельмі цікавая з'ява і пытанне, тому што тут цэлы раскол, некаторыя не хочуць дасюль прыняць, што беларуская, расійская может быть мова, хочуць аддаць цалкам расійскую мову расейцам, але, зноў ж, можліва, з пазіцыі як беларус, я б таксама, можа, скептычна ставіўся да гэтага, бо тут ёсць пагроза. Тут ёсць пэўная пагроза для беларускай мовы. Але як сацыялінгвіст, это ўжо такая дадзенасць, тому што сфармавалась пласт спецыфічнай расійскай мовы. Ясна, што там граматыка, в прынцыпе, у нас супольная, але на ўзроўні лексычным, синтаксис и лексика асабліва ёсць специфика. Как вот ёсць специфика французская, швейцарская мова, то бок французская базовая, але ёсць лексичная, синтаксичная, там фразеологичная, ёсць адрозненні. И это трэба прызнаць, и гэта может быть багацце. И я апошнім десятигоддзі назіраю, что такая тенденция ёсць. Але множа там коллеги, многие мовазнаўцы беларускамоўныя, они лічаць, что гэта пагроза. Ну, я зноў жа не могу включать ацэначнасць. Я хотел бы, как громадянин, как белорус, включить ее, але как доследник я не могу, и тому уже сформировался этот пласт. И вот даже целые исследования вот, выклали белорусские, которые съехали в Чехию, и они целое исследование сделали про специфическое, как это называется, адрознение российской мовы Беларуси. И их теза, их послание центральное, что уже сформировалась белоруска-российская мова, треба з гэтым працаваць далей і прызнаць, і гэта может быть таксама дапамагчы дэмаргіналізаваць расійскамоўным беларусам. Слухай, у тебя ж была адпаведная ў 2018 годзе, калі не памыляюсь, адпаведная праца на тое, как беларуская у тым ліку мова рэагуе на падзеі, захоп Крыму і гэтак далей. Можаш мне патлумачыць, пра што гэта? Пра лінгвістыку цікава. Ну, ты казаў, што мова гэта гулам як гэта чорная скрыня ў самалёце, што яна фіксуе прыбліжна ўсё, рэагуе на жыццё, на перамену ў жыцці. Вось як, напрыклад, вайна адлюстравалася ў беларускай мове? Вельмі цікава, што да 18 года, она ўжо, калі 14 год адбыўся Крым, калі Расія заваявала Крым, в мове уже пачалі фіксавацца пэўныя словы, вельмі крытычнае пасланне адразу, па-першае, в бок Расіі, да, нават в звезде проскокали описание, калі мова, потому что неможливо это спыніць. Але таксама мова посылает послание на будучыню и, в принципе, не то, что прадбачила, она уже некие знаки давала про то, что адбываецца эскалация. Когда мова ненависти начинает павялічвацца, выкарыстоўваюць розныя палітыкі. Давай по дорозе патлумачым, што такое мова ненависти. Мова ненависти, так. Мова ненависти, мова калі прадукуюцца дыскурсы, словы негатыўныя в бок пэўнай групы насельніцтва, альбо бок пэўнай нацыі. Яны спрабуюць беглыя, вось это уже негатыўная мова, яны спрабуюць нейкае новае значэнне слова змагары дадаць. Змагары, да. Альбо там раней был міністр Шуневіч, дзіравы, он называл ЛГБТК супольнасць, што яны дзіравыя. То бок такія все мовы не надо, альбо там жанчыны, там таксама там кухаркі, дома гаспадыні, хаті гаспадыні, таксама это в пэўным контексте слова нормально, але в контексте афіцыйным дискурс, это становится слово не на, альбо там цыганнё, альбо там все эти, там, не ведаю, наволочь. Они так кажут про мигрантов. Газета «Звезда» пишет наволочь. Сами как бы спровоковали, привезли, да, и забеспечили, то бок подманули этих людей, да, и привезли их, и как отпомстить Заходу,
са стратэгіяй рэжыму, правда, Лукашэнкі. Але пры гэтым газета сабе дазваляе пісаць, што гэта навалач там не ведаю, афрыканская, азіяцкая, мусульманская прыехала там і псуець нашу чысціню. Ну то бок все вось гэта мова ненавісці. Окей, 2014 год, 2018 ты пишешь працу, то бок мова рэагуе уже, да, на всю эту мову ненависти. Так. Она уже реагует, и она посылала далей, что будет еще нечто страшное, и отбылась война. В Украине то бок мова, и так это, до речі, відбувається не тільки, от приклад наш, ти взяв добре, ну наш, в нашому регіону, але то саме класика, да, німецький філолог, який описував, коли Гітлер прийшов до влади, він описував гэта, і, ну, думали, і є этот відомий дневник філолога. Перекладено теперь на все мовы. Ну тогда все смеялись, ну что там, да филологи не могут там, треба ж політологія, там экономика займаться. А он все это предбачив, и на мовному уровне анализ мовы робил, дискурс, анализ послания, спича, там, всех этих, не только Гитлера, а и інших всех, там, не веду, там, важных там этих особых этой партии. Да. И он показывал, что они перешли межу, и наступный крок это будет уже война. Это будет напад, и отбылась там Аншлюз, там, Чехословаччина, Австрия и так далее. И никто не верил. Але посланник это захват. И потом уже теперь, потом вертаются политики и кажут, что сапраўды это послание было, и можно про змову рассчитывать. То же самое, я не кажу, что мы такие там социалисты, такие смелые, все зробили, а нас прослухали. Нет, ясно, что никто войны не чекал и не хотел чекать, але все одно послание было вельми жорсткое, там на уровне, как повеличиваются образы в бок украинцев, з боку расійскай і з боку беларусаў афіцыйнага рэжыму. І параллельно я анализовал украинскую мову, что реакции не было такой. То бок реакция была неадекватна. Украинцы все-таки, ну, как заставались в межах цивилизованного культурного поля. Там были, конечно, некоторые депутаты могли там само, але нет, в целом нет, пользовалось вельми цивилизованно. И наоборот, российцы и белорусы, они там уже там обзывали, там Крым наш, там, там ватники, там, ну, это реакция нашей мовы, до речі, была. Але она вельми мягкая. Ватники, там, не ведаю, там, крымаватники, там, ну, гэтак далей, насамрэч. Там, альбо слово Крым стало уже не просто паўвыспу означать, а просто, альбо там Донбасня, Донбас. Донбасня теперь на белорусской мове, особенно не только белорусская мова Беларуси, але белорусская мова в диаспоре. Донбасня это теперь знак как Колгасан, вескаўня, такой какой-то дебилы, олигофрены, кажуть, ах, это Донбасня. То бок, але мы не можем, так само мова ненависти, то бок, не только там про Беларусь, про Украину кажут, там ну, лукашисты, мова ненависти? Безумоўно. Она не такая моцная, не такая гвалтоўная, як там мова ненависти там путінского режиму, але таксама. Асабліва в пэўны перыяд она пераходзіла мяжу. 20-й год, 21-й, 22-й год, плюс многие журналисты были привезены из России, якія ўвогуле перайшлі гэтую мяжу, потому что для іх это нормально. Беларускія журналісты нават афіцыйныя, все одно культура іншая, яны беларусы, яны іначай дзейнічалі, ну, деликатно. А эти приехали, ну, как бы вот штрейбрехеры такие, да, и они просто вот этот дискурс путинский спробовали на каналах, на радио и в прессе продуковать. И это одразу бачишь, ты там читаешь текст, я как социалист бачу, что текст написанный по-российски альбо белорусам, альбо все-таки белорусам, вот, альбо российцам, які з журналіст там не ведаю. То бок это адчуваецца. Тому в мове можно прочитать послание. Мы не прадбачым войны, мы не можем, как от политологов, альбо от мовознавцев кажут, что коли будет война, скажите, мы не Кашпировские, мы не, да, там, не Ванги. Но напружение вы фиксуете? Мы фиксуем напружение и певный знак, импульс показываем, что, але мы не можем сказать, коли вот кажут, ой, я расчаровался в вашей политологии, социолингвисты, потому что вы не сказали конкретные даты, коли начнется война в Украине. Но от науки неможливо чекать такого. Это, там, мы просто фиксуем напружение, показываем это напруживание, и что перейдет певная межа. И плюс мы это даследование, кажу, мы параўноўваем в гістарычнай перспектыве с немецкими даследованиями, которые робили дзённік, нататнік філолога, и показываем, в каталонской такой мове было, в окситанской такой было мове, и так далее, мы показываем, что звоночек некий есть. Что робить далее, это уже не нам, это не навукоўцам робить. Ты лічыш, што беларускамоўная Беларусь была бы іншай дзяржавай? Безумоўно, была бы іншая. Она б не была, я могу сказать, лепшая, альбо больше адразу там не ведаю. Я просто думаю, что все ж таки мы не будем вінавачваць і как неяк абясцэньваць беларускую мову, што яна вельмі універсальная, то бок і таталітарызм магчымы па-беларуску, на жаль. Мажліва. Але прыклад ресурс малы. Тоталитаризм в Беларуси, да, сталинский период отбывался по-российску. Перекладали тогда. Теперь лукашенковский авторитаризм, ну, это ён адбываецца па-расійску. Таму была б інша, безумоўна. Таму што, ну, мажліва б она реализовался тоталитаризм по-беларуску, але не реализовался.
Это как вот коллеги мои занимаются Кореей, кажут, вот есть демократия Корея, и мова корейская, але и тоталитаризм корейский есть. Вот, там так. А у нас так не сталося, мы не поделились, и тому, але была б інша цалкам. Символічна, психологічна, вот, тому що сама мова, коли по-беларуску ти вивчаєш, розумієш, що, по-перше, у тебе там моцно європейське послання. Ведання лепше одразу розуміння інших мов. Навіть литовська мова. Ты думаешь, ну как, балтская, тут славянская мова, нет. Тут же вельми мешано, и когда ты начинаешь выучать литовскую, белорусская помогает. А белорусская латинка вовле помогает, плюс много лексики, такой там, и, там Великдень, Боровикас, Грибас, и все, там, Божница, и вся лексика, много лексики. А когда ты едешь белорусской, и белорус-российскомовный начинает выучать, ему складаний. Нам прости, то бок я и кажу, что прямо одразу мы там станем в еврозвязность приймуть, нет. Але ж это певне наш, коли не в окно, дык фортка, да? Фортка наш, так. Это вот то, что складано расейцам, ці комусь, я не люблю вельми понятных ментальность, но тут есть мова, как раз это как смазка такая вельми добрая, она вельми проевропейская одразу. Беларусы могут быть супроть Лукашэнкі, супроть Путіна і вайны, але при гэтым, як мінімум, не разумець ЛГБТК+. Так. Як ты для себе гэта тлумачыш? Чисто по-философски это нормальная сенсия. Это не нормальная з'ява для меня, как для белоруса, для белорусскомовного, для ея, але эту з'яву философы давно писали. Там, Сартр, влюбленный, Симона де Бувар давно прописали, что маргинальность одной группы не означает, что они будут солидарны с всеми там, в інших моментах. Там показывают там, Мураны, они там будут там, они не знают, что они будут там все за всех Муранов, либо они могут быть Муран, а быть супроть габреев, антисемитам, супроть жанчин, супроть геев. А сам при этом быть там, в певний період історії маргінальним Мураном, або там габрей. То саме можна бути білорусом, білоруськомовним, ахвярой режиму, але при этом бути там не ведаю. Антисемитом, гомофобом, жанчиноненавистником, супроть феминитивов, там, супроть там, не ведаю, тих, хто супроть веганов. Там, ну, и разные могут быть конфигурации и комплект. Тому я как бы по-философски разумею, что я не чекаю от всех людей такой універсальнай солідарнасці, але з іншого боку, конечно, крыху дзіўна, калі люди пройшли там палізневолены, які выйшлі, а потом писали добрыми ім в социальных сетках, але мне коллеги заўсёды скидывают скриншоты, и я бачу, я в курсе того, что пишется, и вот пишут такие вот, что это их стяг, а это мы не можем выкарыстовывать. Ты писал же текст на конт вашего віленского прайда, який недавно пройшов, і там була певна, я не можу сказати провокація, але була незадоволеність у тым ліку ад беларусаў, і было меркаванне, маўляў, вось гэтая колонна прадстаўленая на гэтым прайдзе беларускай не можа выкарыстоўваць БЧБ. Так. Такая твоя реакция якая? Я перший таки игнорую, потому что я уже все-таки дорослый мужик, такой уже с досвідом, и до меня подходили, не то, что писали комментарии, подходили две женщины, вот этой ведомые, яких уже подходили одразу до меня и сказали, вот вы такой молодой, симпатичный, але можете не выкидывать стяг, потому что он наш. Я говорю, сенсі ваш, я говорю, вы мне это кажете, мне? Я белорусскомовный, мой стяг, говорю, где были в 10-11 году, когда мы выходили с гей-пикетом, нас арестовывали, били, а все стояли, смеялись, там это было все каля Института международных отношений, на Броуке, там, и там эти вышли студенты палить, международные отношения, палят и ходят, и смеются, и кажут, вот, ловят всяких этих педиков. И это будучи не Беларуси росла, а то бы, ну, и она мне потом будет говорить теперь, в 25-м году, что вы не имеете права на это. Нет, я просто послал. Ясно, что они переключились и в стресс увели інших, меньше таких, ну, как сказать, у кого немає імунітету. И они довели до стресса некоторых девчат, які плакали там, стояли, ну, и они забоялись реально, бо они почали погрожать и сказать, что там есть каліновці. И добре, что тема каліновців спала, вельми добре. Спаслался на каліновця, який передал им, чтобы они так... А чому добре, що це тема спала? Тому що ну, так само викриває сапраўдныя каштоўнасці пэўных кансерватыўных наших колаў. Я зноў не абагульняю, всякие каліновцы ёсць. Я пэўны, што сярод каліновцаў таксама ёсць ЛГБТК люди, я перакананы, і я ведаю, што ёсць. Але они не афішуюцца, але вот тот, хто заявляет и на себя бярэце такую миссию, и это зноў да пытання, про якое мы с тобой казали, какая-то вот авторитетность и лидерство. Ну, кто имеет право забирать, отбирать, и разъедновывать, кто он такой. И плюс это такое вельми примитивное бачення пошли этой реакции, особенно от полезневоленных, что для их, они не разумеют досюль послания гей-прайду, ЛГБТК-прайду. Они думают, что это питание сексуальности. И добре, что это выказывается, потому что это так само фиксуется. Как мы фиксуем
всю жуду режима Лукашенко, так мы фиксуем такие факты нетолеранции, вот мова ненависти. Они запускают этот механизм мова ненависти, альбо мова глупства. Они думают, что гей-прайд, альбо там ЛГБТК-прайд, это про сексуальность. Нет. Вот а когда там идет парад, там Зелен Поздняк, я сейчас справляю, как гетеро, и что он только думает заклопоченно про девок, руку там залезть кому-то под спадницу, правда? А нас, ЛГБТК, автоматично воспринимают только с сексуальной позиции. А нет, это питание не про сексуальность, это питание гей-прайд, ЛГБТК-прайд, это питание про правы, что нема базовых правов, шмат отказности, я плачу шмат податков, на садки, на все я плачу, я потом пишу, говорю, я готова платить, але только дайте мне правы. Але правы не дают, а шмат патрабаванняў, абавязкаў дают. И вот про это и про это. Показать, что есть нероўнасці усялякія. У тебе как-то вельмі не массовая, не распаўсюджаная нагода сидеть на Акрэсціна была, так? Это был спроба прайда, я так разумею? Так. Мы его забаранілі прайд, але мы тады падалі на гей-пікет. Але гей-пікет трэба все равно узгадняць, и мы выйшлі все одно без узгаднення, потому что, в принципе, это закон сам себе суперечить. Тым-то идея пикета и манифестации, ты выходишь, манифестуешь супер. Ну, мы это ведали. Але пошли, да. И там как раз Сергей Андрощенко был, и вот ей Беларусь, этот рух. И мы разом, мы ведали, что это заборонено, и вышли все одно. И вот там мы не сидели как коллеги все там пошмат, но все одно сбитье, этот гвалт, и все это суды, и все эти вот... Пины так само, Пины, так? все, да, и вот как они себе дозволяют, альбо там сидишь... Окей, да, я самый старый был на той момент. Вот. А там были все молодые, и ясно, что они такие... И там реально боялись, кому-то на працу будут. Там, и они этим користаются, система милиции, они просто шантажуют. И они впервые были в шоку, что мне страшно. Они говорят, мы маме скажем и на працу. Я говорю, моя мама працы веду. Говорю, меня на праце студенты и так любят, но еще больше полюбят. Говорю, скажите, ну то бок. И они этого не чекали, они такой реакции не чекали, зразумела. Они были подрыхтованы до іншого, и они бачили, что там іншие хлопцы боялись и просили хотя бы батькам можете на працу хотя бы не говорить. Разумеете, и они вот, альбо водили как в зоопарк. Вот это был такой, сидит, когда в суд, еще не пришел судья, всех согнали нас, удельников гей-пикету, а там какие-то молодых милиционеров понабрали, они там с какой-то с академии, и их просто привели, человек 20-30, поглядеть, как на зоопарк, даже не бачили. И они пришли, пошли там пить, кого-то смеяться. И молодые арештованные стали там как бы с ними размовлять. Я уже, что говорю, с этими дебилами гетеро размовляешь? Говорю, ну, я уже почал, знаешь, есть проблема гомофобии, есть гетерофобии. Я уже почал, потому что это была реакция, ну, одинная какая была. Что ты, говоришь, с ними по-нормальному разговариваешь? Они пришли, как в зоопарк привели поглядеть, а вы еще с ними размовляете по-человечему. Нет, с этими идиотами нельзя по-человечему. Ну, то бок, там 3-4 дні, але все одно, але относины интенсивности, гвалту и гомофобии, альбо там ті дубинки мальчикам сували, молодым сували дубинки в дупу. И они про это будут молчать и не говорить, але вот все это было, то бок, и что, мне потом Полизневолина будет говорить, что она больше, ясно, что она больше сидела, але гвалт інший, там, і в розных формах. Дубинки у дупу это не 2020 года? Нет, это практики у них были далее, это вот 10-11 год, и я упомяну, что, может, еще ранее, але все одно тады они были крыху деликатней. Конечно, Сорі, що ми настільки фізіологічно повернулися наша розмова. Як це відбувалося? Ви сидите на Акрэсціна у своей этой камере, что с этими дубинками відбувалося? Нет, дубинки они сували, когда везли еще в машине. Нет, там уже они боялись. Там они уже, там была деликатная ситуация, потому что все-таки пришел, когда уже там некий начальник, я там не разбираюсь. Там уже у пенитенциарной системы, именно это внутри, есть певные каноны, так? Тогда было, да. Я там они молчат, они как будто не бачат, эти начальники. Я тогда почему говорю, а вы там капитан некий. Я там написано. Я говорю, вы что молчите, вы не бачите, тут лезу, а вы сидите, ничего не бачите. Тогда он уже бачит, что как бы, и он начинает, что, мол, отвалите. Але он мог повинен одразу какую-то установку. Так, а что в автозаке было? В автозак, когда везли в автозак, в этого автобуса, когда скидывали, они прямо там. Малолетние пошли снимать штаны и сувать дубинку. Я в всякие, а дети по голове туда бьют. Они меня не свали, потому что не там. Я старейший был, может, они там выбрали красивее. Я потом, когда суд был, уже суд, и мы потом, и там эти маповцы пришли свідчить. И они вельми не полюбили. Судья кажет, вот вы там, ей пикет был, там было шмат, и вы там захопили 13-17 хлопцев, а при этом были шмат девчат. Я говорю, вы мне такое питание? Я говорю, вы амаповцам? А значит, может, девки не цікаво, и мальцев хапали. Наверное, мальцев мы хотели, я говорю, дубинку в сраку хотели мальцев сунуть, а не девку. Это такой червоный свет, который там самый, который сувал.
Я говорю, а в чем вы мне питание, судья? Вы спытаете, вот сидят два маповца, которые этого не может быть, этого нет в протоколе. Я говорю, ну конечно, это не будет в протоколе. Слухай, а яны вось гэта ажыццявілі што, як яны рэагавалі? Рагаталі? Смеялись, рогатали, конечно. Ну, а там не всю, но все равно частково. Это вот сейчас проверим, какая у тебя, какие-то актив типа пассив у них такая проверка. Слухай, ёсць жа меркаванне, што давайте мы з свабодай дэмакратыі разбярэмся, а пасля мы займемся беларускай мовай, меншасцямі, як кажуць, то бок геямі, лесбіянкамі і гэтак далей. Чаму ты лічыш, што гэты падыход не мае рацыі нейкай? Ну, это только примитивный подход, вельми глупый подход, який ранее, видиш, гучал як. Он ранее гучал так, я пам'ятаю свои, коли був дитенком, студентом, казали, той самый с белорусской мовой, казали, нам не до белорусской мовы, давайте им экономику, вот как питание колбасы, альбо мовы. Теперь это уже переросло крыху в інший формат, что вот давайте демократия, а потом уже там... Нет, это все повинно идти, и досвід демократии заходней показывает, это повинно идти параллельно. Потому, плюс, погляди, у меня одно життя. Чому я повинен чекать, и до пенсии чекать потом, каких-то правов нет. Коли 68 отримав так, правы какие-то правы, да? Компенсацию от державы нет. И это будет. Я буду подавать компенсацию, как и многие, как вот что в Великобритании, в Немеччине. Их маргинализовали, войска не брали, там, и теперь бюджет Британии выплачивает шаленые гроши. Так и Литва будет выплачивать. Я переконаний многим. Але это інша песня. Важно користатися правами теперь и змагаться за их теперь. Больше, я думаю, и плюс мы можем комплексно быть больше поспеховыми, когда мы объединовываемся. Все белорусы, неважно, какая там, не ведаю, там, идентичность, не ведаю, там, гендерная, там, сексуальная, эти наши идейные вот, какие-то некие каштовности, когда демократично, мы будем, потому что мы в раскид, мы не поспеховые. И досвід всех країн, всех змагарских рухов, эмансипаторских показывает про это. Мы снова на те ж самые, не ведаю, становимся граблі, хочемо, не ведаю, спочатку. Ну, это такой вельми примитивный и вельми консервативный дискурс. Консерваторы вельми так вот, мы не супротив, французький консерватизм, я добре веду бельгійський, і так само так, давайте спочатку ми розберемося одні, поступово. Так, але тепер, дякуючи демократія поглибляється, вона інтенсифікується. І тому ми маємо право не чекати, як раніше, там, женщини у Франції чекали 45-го года, а французька демократія здавна була, але тільки в 1945 году, там, в 44-му, Шарль де Голь дав їм прави. Ти кажеш, що ти соціолінгвіст. Потумач простой мовой. Что такое социолингвист? Ну, это не классичный, я не працую з мови, я працую з мови з позиції я тлумачу всі мовні з'яви з позиції соціальної політичної. І гэта, тобто, коли класичні мовознавці, лінгвісти працюють з внутрішніми законами мови, тобто мова, там, внутрішня побудова мови, закони мови, а я працюю і тлумачу всі з'яви мовні з позиції, з-під впливу соціальних, політичних. Давай я тобі почитаю, що про це написано у сетеві. Дослідує і аналізує соціальне і політичне вимірення мови. Що це таке? Ну, наприклад, візьмемо слово «президентка». Так. Ну, чисто з позиції мовознавчої класичної, лінгвістичної, не соціолінгвістичної, ну, що за слово? Ну, от мова там, президентка, жіночий род мужчинського президент. І ще можу додати, що рідко використовується. Так. І от тут якраз я, як соціолінгвіст, я підключаюсь. Чому рідко? Чому його бояться білорусомовно фемінізувати? І тут ми тлумачимо, що це проблема не в мові, не внутрімовна проблема, її нема, тому що є в словнику слово «президентка». Але є проблема соціального використання цього слова фемінітива. Сором, знову ж, або неупевненість під впливом російської мови білоруси не ведають вельми часто правил, стилістичних правил білоруської мови, і вони бояться фемінізувати. Російськомовні білоруси. І от тут я як соціолінгвіст тлумачу, чому це здарилося. Я знаходжу вплив російської мови. В російській мові такого нема. Білоруси вельми добре володіють російською мовою, тому вони всі норми російської мови накладають на білоруську. В тим ліку, що дотичить фемінітиву. Є інші вимірення, є певний консерватизм. Наша Ніва тепер так само, як перейшла на офіційний правопис, так само змінилася, і на це робить спеціально принципово, пише прокурор, президент. Гэта так, але насамрэч гэта все збівае, і гэта паказвае, што яны прымаюць пазіцыю каланіялісцкую расійскай мовы. Таму і вось гэта все мовазнаўца класічна не патлумачыць, і не мае яго мэты. Ён проста кажа, прэзідэнтка, жаночы род, слова прэзідэнт, все,
А ми, як це використовується? Чому не використовується, чому бояться, чому не бояться? Ти тлумачиш процеси. Да, процеси, і чому так сталося, вже з позиції соціально-політичної, от гэта ми і займаємося соціолінгвісти. Далей читаю, що про себе розумного написано у Сеціве. Вивчає уплив на мовне экстралингвистичные своеасаблівості, передусім соціально-політичні чинники. Так. Що? Ну, от якраз экстралингвістичне, то, що я криху потлумачив, коли мовознавці тлумачать все мовними законами, от просто суфікс «ка» додається до маскулінітива президент і отримується фемінітив. Все. А я тлумачу, чому це екстра-лінгвістичне, я тлумачу не мовними чинниками, а внешними чинниками, політичними, соціальними, гендерними, тому що це вельми важливо, безгендерний. Я займаюся гендерною лінгвістикою, у нас не так шмат спеціалістів в Білорусі, там 3, 4, 5 чоловік, які займаються гэтым кірунком вельми. І ось ми якраз тлумачимо це не мовними чинниками, тому що з позиції мови проблеми нема. Вельми часто думають, і з мови роблять корову яку святу, і кажуть, що вот так в мові нема. Ні, в мові от є, поглядіться, з фемінітивами, з іншими. Ну, тобто ти хочеш сказати, що мова доволі технічна. Вельми і гнутка, і технічна. Всі ресурси є, суфікс «ка» є. Він фіксується, не я там придумав, не веду, не білоруські феміністки. З 14 століття старобілоруської мови фіксується суфікс «ка», «іца». І чому тоді Білорусу в 13-14 столітті фемінізували? І з кожним століттям кількість там дійшла вже 2000 з копійки фемінітиву ми маємо для означення професії, званню і так далі. Чому? І кажу, питання для тих, хто не хоче, або каже, що ви придумляєте. В тим ліку господар Зінон Позняк, який цілий документ написав, сказав, що це просто некий, від неведення мови люди почали фемінізувати. Мені хочу сказати, що від неведення мови господара Зінона Позняка, і він так стверджує. Але фемінітиви – це з'ява, яка існувала до мене і до Зінона Позняка з 13-14 століття. Ми просто фіксуємо далі і працюємо, і використовуємо їх. Атрымліваецца, ты сцвярджаеш, што фемінітивы гэта частка сучаснай этыкі папросту. Безумоўна, частка это не толькі сучасна, але і нашы этыкі, культуры і беларускай філасофіі ўвогуле жыцця з перыяду старабеларускай мовы. Я займаюся фемінітывамі старабеларускай мовы і сучаснай беларускай. Безумоўна, часткі, таму калі мы не фемінізуем, это не проста стылістычная памылка, на мою думку, гэта таксама ігнараванне неведання традыцыі, таксама гэта падтрымка каланіялісцкага дыскурсу. І калі наша ніва, якую я вельмі заўсёды ставлюся і паважаю, але ясна, што яна змяніла свой правапіс, але все одно, то, що вона змінила правопис, це не значить, що вона повинна відмовитися від фемінітиву. Але часто вона спеціально робить, пише прокурор, і потім додає ім'я жінки. Ну, так. І вона робить так, як роблять російці. Окей? Коли наші ніви хочуть прирівнятися до російської мови, і мені, як соціалінгвісту, вельми цікаво і важливо сказати, тому що це не огучується. Бо вони продукують, і знову протягують продукувати стереотипи. І маргіналізують жінок. Тепер епоха така, після МіТу, після всього, тепер ми повинні, не то, що ми повинні, ми працюємо активно з цим ресурсом. Потому что приходишь в аудиторию, студентки, у меня теперь группа, например, політологинь, только одни дівчата, ні одного хлопця. Тобто вельми файна ситуація змінилася. Раніше я починав свою кар'єру викладацьку, були одні хлопці, це була вельми мужчинська професія, політологія. Тепер public policy, публічна політика, только дівчата. І приходять, я не буду називати викладників, там некоторые по-російську, некоторые по-білоруську читають лекції і кажуть: «О, дорогие студенты, добрый день». И я бачу половину реакции студентки в шоку. Некоторые молчат, некоторые кажут: «А где вы бачите студентов?» А студенты Старой Гвардии навіть не пробачте, профессоры Старой Гвардии навіть не реагують. Они навіть не хочуть мінятися со светом. Свет меняется. Плюс есть, або группа навіть, де є мужчини і жінки, вони приходять там: «Ой, мої дорогі студенти, добрий день». І я бачу, половина групи починає і потім підходять до этого викладника і кажуть: «А що таке, ви не ведаєте, ви сліпі?» Вот, то же самое робить наші ніви в некоторій ступені. Я розумію, що не така норма, але це вельми небезпечно, це маргіналізує просто дівчатів. Ти пишеш, що фемінітиви, коли ми їх уникаємо, ці мінімізуємо їх використання, то збядняємо, по-перше, мову, технічна характеристика, і робимо небачними жінчин. Слухай, але ж не мова винувата у тим, що відбувається в нашій державі? Не мова. Люди, які використовують... Ці ти за те, що, умовно кажучи, коли ми будемо агучваць фемінітывы, што нешта ў галаве нешта памяняецца. Безумоўна. Я уже ранее мы с тобой казали, раз проблема не в мове. В мове все проблем нема. Она гнутка. У нее есть весь ресурс, и мой доследование, не только моя, а многих інших, история белорусской мовы показывает. Возьмите, сколько, 30-40 томов вышла история белорусской мовы, яка видала Академия наук.
І возьмите, Цэлая акадэмія навук. Так, і яны шмат год вельмі малойцы, інстытут мовазнаўства вельмі веганскую працу зрабілі. І там чаму яны паказваюць, как з 14 стагоддзя беларусы выконваюць фемінітывы. То бок, конечно, это важна выкарыстоўваць, каб і чым больш мы іх выкарыстоўваем, гэта такае пасланне. І дзяўчаты, і гэта паказваюць недавно даследаванне, калегі мае працуюць у сферы псіхалінгвістыка, есть цэлы такі кірунак, швейцарскія калегі, шмат тут вельмі моцная школа ёсць, і яны якраз паказалі, што калі кажуть только маскулінітыв, дзяўчаты в свеце пачуваюцца неўпэўнена, у них менш арыентыраў. І вельмі часта кажуць, там, мужчына там гоннік ці гоншчык, а там жанчына там кухарка. То бок, они нават праз мову прадукуюць гендерныя стэрэатыпы прафесійныя. І жанчыны потым, сапраўды, не все, ясна, што ёсць тыя, хто ігнаруюць нормы і ідуць да канца, эмансіпуюцца, але многія спыняюцца. І гэта как раз праз адукацыю, праз газеты, праз СМІ таксама важна. І калі наша не выбірае такую мадэль, она, прабачце, яна тады не звяртаецца да жанчыны, она звяртаецца толькі да мужчыну, альбо абслугоўвае толькі мужчыну, і яна гэта выразна паказвае. Таму для мяне, як для сацыялінгвіста, это ясна, выразна. І, ясна, што кожны выдавец мае права вырашаць. Скажы мне, каласка, пра моўную мізагінію. Чаму ты вывучаў гэты феномен, калі шматлікая колькасць жанчынаў не любіць фемінітывы і лічаць, што іх абражаюць такім чынам? Так, вельмі цікава, сапраўды, што не толькі мужчын многія скептычна ставяцца, альбо там неўпэўнена. Многія жанчыны адмаўляюцца выкарыстоўваць фемінітывы, але зноў жа беларускамоўныя я з такімі рэдка сустракаюсь. Они тут без праблем, потому что они ведают, что... Логика мовы, что это, да, они ведают историю, логика, норма и эстетика мовы. Это просто, там, поэтка, философка, там, сенаторка, то бок без проблем. Але белорусские российскомовные, либо ты недавно, кто хочет перейти на белорусскую мову, они, конечно, с собой несут свое жыццё, свой досвід расійскамоўны. А там все вельмі складана, там все вельмі рэгламентавана, там фемінітыва — это уласцівасць размоўнага стылю. Это прописано во всех подручниках российской мовы. И дзесьці нават грэблівыя нейкія. Так, і вельмі грэблівы часто, альбо размоўны, то бок, і то ясно, что она не хочет себя быть там, не ведаю, она хочет быть серьезной, и нават, тут уже я имя не назову, але все могут выйти на этого человека. У нас одна женщина была академица, и она до апошняга нет, я академик. Але она расійскамоўная была, тому, окей, она может, когда мы пишем проект самовызначения, конечно, мы позначаем, але когда я пишу по-беларуску аб ёй тэкст, я раблю гэта паводле нормаў стылістычных беларускай мовы. А як ты реагуешь, доктор, калі табе кажуць, не здзекуйся ты со своими этими філалагінямі з мовы? Я зноў жа пасланне, кто-то кажа, это просто ад неведання, і в прынцыпе беларускія філолагі, філалагіні, якія ведаюць беларускую мову, так не скажут. Іншыя, мажліва, ад неведання, і трэба працаваць, тлумачыць, паказваць гэту спецыфіку. Але ёсць вельмі часто многія пісьменнікі, нават недавно Сергей Рублевскі, цудоўны віцебскі пісьменнік, які памёр недавно, і вельмі захапляюся ягонымі тэкстамі. Шмат, дарэчы, віцеблінізмаў яго, там вельмі шмат в ягоных тэкстах, але в адной кнізе напісаў, што трэба спыніць гэту фемінізацыю, гэта пагарлівае стаўленне да жанчыну, ніякіх паэтак не павінна быць, она просто жанчына-паэт. Вот эта форма жанчына-паэт зноў прыйшла з расійскай мовы, все гэтыя словы трансформеры, як мы іх называем, жанчына-касманаўт, жанчына-паэт, так не ўласціва, беларускай мове так ніхто не ўласціва. І вот шкада, што знаўца добрай мовы, а вот в тексте так мастацким себе дозволил. Мне подается, что это не филологичная позиция, это хоть какая-то социальная. Так, социальная. Гляди, ты веришь ты, что при распаўсюдзе фемінітываў резко полепшится ситуация с правами жанчын? Резко нет, але она символично, психологично будет стабильной. Уже будет стабильной, будут женщины упевненно почуваться. Знову ж я вертаюсь до досліджень шматліких у сфері психолингвістики зроблені, показують, що дівчатки, діти починають себе утульно почувати і в виборі професії, і вогуле у житті, у ставленні до життя, і орієнтири пошуку. І це, каже, на далеку перспективу. Це спрацює вельми моцно. Резко нет, що прямо одразу, як мені кажуть, Владик, що ти хочеш? Будемо казати сенаторка. Що ми завтра одразу у нас стануть сенаторки? Я говорю, як були у нас глупые сенаторки, вибрані у парламент, то бок нават не выбраныя, прабачце, а назначаныя. Так яны і будуць. Нет, размова не ў гэтым. Не трэба адразу чакаць ад фемінізацыі, ад беларускай мовы, што людзі выцягнуць, зменяць сітуацыю, але мова — добры рэсурс, які павінен дапамагаць і быць сімвалічнай зброяй. А калі мы тут мінімізуем і зброю, себе пазбаўляем себе зброі ўдалай, гэта наш поспех будзе мінімальны. Для того, каб скончыць менавіта з феміністычнай часткай, як працэс змены твайго прозвішча?
Ён скончыўся ці не? Не, ну потому что я не могу поехать в Беларусь. Тому вот... Ты хацеў памяняць Іваноў на Гарбацкі. Так. Но гэта таксама нейкая даніна сваім родным і продкам па жаночай лініі? Так, это и бабуля моя данина, и такой, как бы, она, в принципе, она феминистская, да, хотя такая данина, хотя, будем щирыми, правда, все равно нават имя бабули, это все равно имя по батьку передається. Все одно патріархальна культура застається, але ти не маєш так. І плюс для мене це більш естетично, що как бы, я Іванов, я не чую, що це російська, так само, это все белорусские староверы так часто называются Ивановы, там, я по линии один старовер, але для меня важно и бабуля моя Гарбацкая, якая наставница белорусской мовы, якая мне передала вот эту смачную белорусскую мову з усіми да, всеми этими мальцами, шмонями и макеями, и все это, как я называю, витиблянизмы. Я такую жартовливую книжечку, до речи, рыхтую, так и называется, витиблянизмы, как погуляться вот это блянизм, витиблянизм, и показать все эту богатие, такое диалектологичное, такое невеличкое доследование. И тому, такое, как люди меняют там, идентичность, пол, прозвище, так само, это вельми важно, мы недооценим, это вельми важный символичный пласт. Для меня будет утульно, цалкам, коли я буду Гарбацкий, якраз носить прозвище бабулі, маці, яка мне передали, навчили, і брахатися по-белоруску, і пригожа казати, і політологічну лексику нават. Все это пришло от бабулі, тому, але вот не могу завершить этот процесс, тому что не могли поехать в Беларусь, але процесс можливо змінити, коли литовський пашпорт отримаю, і це автоматично зробиться. Тут можеш поставити любое прозвище взяти. У тебя у Беларуси было притеснение по нескольким трекам. Вось не по одному магистральному, а вось комплексно. И ты працягваешь любить гэтую краіну. Чаму? Ну, я адрознюю краіну ад рэжыму, культуру ад рэжыму, і тому как бы это... І плюс я прынцыпова трэба так, я думаю, рабіць, каб іх адмежаваць. Каб не они монополизовали гэта поле, а показать, что яны якраз лишние, альбо яны там памыляліся, рабілі. Тому тут, ну, плюс культура, мова, это зусім іншае, кажу. Пытанне мовы я могу быть где заўгодна. Тут до меня уже Камю альбо Маргарита Юрсенар сказали, что моя родимая это французская мова, а где я могу быть, так то же самое, я могу сказать белорусская, я могу быть, бабуля померла, мне теперь носьбиту нема этой витебской мовы, и она передала, я могу теперь быть где заўгодна, я бачу, как диаспора живет, как они в Лондоне захавали, яны... Альбо Вільні. Я в Вільні почуваюсь куди лепей. Нават з беларускай мовы. Тут больше беларускай мовы, чым у Витебску. Угу. Ну, это вот Вустиш. Так, Вустиш, да. Спонсор нашего сегодняшнего эфира. Вот, тому я это, ну, тут не пытание любви, там не ведаю. Ну, я знову скажу, что я принципово развел гэтыя понятки. Режим, а культура, мова, яны застаюцца, без якіх бы режимах не было. Ага. Колькі чакаць? Баю шмат. Ну, я оптимист, але тут я такий, тому що, ну, я одразу кажу, там, навіть поглядіть, що 20-й год. Досвід у мене є інші, я завжди, як політолог, аналізую, показую ситуацію в Тунезії, в Тунісі і в Польщі. Поглядіть, сколько солідарність скільки було. Думаю, солідарність будемся, все. Мы видим, как 8-9 год это тягнулось, там, Ярузельский, все остальные, все это было шмат часу, тому, а тут только 5 год пройшло. Ну, толькі, прабачте, для кагосьці ўжо. Разумеем, да. Але таму это, на жаль, досвед гістарычных в іншых рэжымах аўтарытарна паказваюць, што это хутка не робіцца, але важны момант запушчаны. 20-й год, это вот он запусціл гэты нейкі такі сімвалічнае моцнае пасланне і на ўзроўні ну, і разумення, самаразумення, гэта пашло, гэта важна было. Што рабіць, калі чаканне дастала? Тут я дрэнны психолог, я не пора. Что ты робишь? Я вот кажу, у меня вот наука... Зануряешься у французскую мову? Французскую мову, литовскую я перекладаю, складаю словники, пишу книги, там, и твор, там, альбо просто вот бегаю, иду в бассейн, в парк хожу, там, альбо в бар иду. Але ясно, что мы тут можем себе дозволить и нормальные бары, и мне там коллеги рассказывают в Витебску, что Владик, мы теперь не можем сприц-аперол, давно нема аперола не привозят. В Беларуси вот шмат, некалькі год нема аперолу, а они хочуць сприц-аперол, нема сприц-аперол. Ну, я чуў, што ў Мінску ёсць. Окей, ну вот, я рад, столица. Не, просто я вельмі асцярожны ў заявах наконт таго, як на матэрыку людзі жывуць, потому что, ну, аб'ектыўна, я не ведаю, і драматызаваць у чарнату я бы таксама не хацеў. Слухай, я не до конца зразумеў, может быть, ты мне паясніш, патлумачыш. Гэта правда, што ў цябе не было мабільнага тэлефона вельмі доўга? Нема дасюль. Ніколі не было... А як мы с тобой сегодня контактируемся? Мне всунули просто в мой планшет, мой партнер всунул эту... Ты мне по планшету писал, так? Планшет, он сунул мне, как этот, симку, и тогда я как бы на территории Литвы... Скажи мне, ласка, як человек у 2025 году живе без мобильного телефона? Ну вот, погляди, я чудовно живу, вельми щасный. Але плюс теперь прогресс такий, что всюль Wi-Fi.
Я коли что хочу, я бах, я подключуся Wi-Fi, я користаюсь На технікою. планшеті, так? На планшеті, ті в комп'ютері, коли, там, ті на планшеті, да. Коли мені пільно треба, я веду, там хтось, може, там шукає, або треба написати, я підключу, але не фюль Wi-Fi. Коли нема Wi-Fi, я вольний чоловік. А коли їдеш в автобусі 3G і підключаєш, то і все. І одразу там гігантські кількості послань. Але я так оберігаю себе, мені здається, ми так завал інформації. Я коли хочу, я тоді зайду і почитаю. Плюс я ретро-моделі шматлікими користаюсь, я пишу шмат від руки, я шмат пишу листов на папері, мої сябри в Франції, Канаді, в Тунісі, в Бельгії, франкомовні всі. Вони, до речі, незважаючи на прогрес, заховали цю практику, вони пишуть, вся ця пістолярщина вельми файна, яка мене... От ще одна... Что меня успокаивает, это я тогда седаю и пишу листы, поштовки и всем посылаю своим собрам. Ну, психотерапевт Райс так само, дзённік вести. Так. Дзённік так само веду. Здаўна, 99-го году, шмат шыткаў. І гэта такія, дарэчы, якія потом частка ператвараюцца в тэксты літаратурныя. То бок дзённікі псіхатэрапевтычна-літаратурныя. Это вельмі дапамагае. Апошняе пытанне. Жыццё маліны? Так. Патлумач, чаму? Як? Ну, потому что, может, уже оптимист тебе сказал. Ну, потому что столько всего смачно, столько недоследовано, столько я каждый раз прочинаюсь, и я разумею, что какое смачное життя, сколько всего еще можно заробить, доробить. Особливо, и у нас такой привилей, что я в Вильне, в такой нормальной краине. Я иду в архивы, в белорусские архивы, які до Белорусского музея застались з 20-30-х годов, які заховываются теперь у библиотеке академічної у Рублевских, а там гигантские массивы рукописів, текстов, написанные белорусами, які были расстреляны, репрессованы, и белорусская держава дастюль ничего не зробила, как это вернуть, и мы вот это выдавецтво робим. Я ведаю, что спричинены до казачного життя. Я беру, опрацовываю, надруковываем, выдаем книги людей, які не могли скористаться гэтым. Які так жили, вот які жили не в Малине, які жили у Жуде, в Устишу. І тим не менш стварали, писали такі цудоўныя тэксты, якія невядомы, і беларусы читают, працягваюць читать российскую литературу, при этом не ведают, что вось лежат творы наших цудоўных классиков, классикиняў, и они не ведают про это. И тому я лечу, что малина. И там столько слов, я каждый день, я ведаю, что я белорусскомовный, але я каждый раз думаю, когда я читаю рукописи, что моя белорусская мова это примитивная мова. Хотя я завжди думал, что я хвалился, моя белорусская, витебская мова. Я так прочитав «Клёк штучний» «Забойство на вулиці Макайонка», і на кожній сторонці я знаходив які нові слова. Так то есть самое, и я лечу, ну как назвать это житё не малина, когда я бачу, что для меня как для доследника, как для белоруса, это просто... Я не поспею за все життя все это опрацаваць, заробить, я вельмі але я шмат зраблю. И тому это житё малины, и хочется это передать студенткам, дать им сенс життя. Коли студенты ввогуле часто занепадают, они губляют. У них сессия. Сессия одно, нет, бачу, что они все равно не... У них, я все-таки досвід, это важно. Досвід, годы это навучают, и я бачу, что это працует. Мы шмат працуем со студентками, я бачу, что они... И за это само любят меня в том плане, что я могу педагогично, аккуратно это передать им, это послать, зацікавить их. Они навіть часом не разумеют, что... А я уже их накрутил, я уже их... Завжди кожна група, полова групи, ну там 20-30% після моїх курсів на Тарашкевицю переходять. І кажуть, Владик, мої колеги, ти сапсував за нову групу. Частка на латинку. И все пишут, есть одна девчина, пишет только латинкой. И курсовые, все, особенно она зареагировала так, как Лукашенко заборонил латинку. На наступный день она пошла писать латинкой, и теперь все працы науковые, политологические, она пишет, и это для меня супер, а для коллеги в комиссии, которые обороняют, для них это и инфаркт. Я бачу, что и они не могут сказать ничего дрэнного, потому что она имеет право, один из вариантов, але я бачу, что они не разумеют, они мучают, але это вельми файно, и вот, ну как это не назвать, как не малиной. Жыццё казка. Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Калі у вас ёсць магчымасць, калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, падпішыцеся на наш канал, а таксама наш сайт-праект, які называецца «Заглянем сонцам». Ну і, безумоўна, любіце беларускую мову, любіце Беларусь і дбайце пра сябе. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Разыходзімся!